Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. Я Інна Пудакевіч. У эфіры навіны час мясцовыя. Сёння ў выпуску. Больш за 350 тысяч жыхароў Мінскай вобласці прайшлі поўны курс вакцынацыі супраць каранавіруса. У планах Міністэрства аховы здароўя вакцынаваць да 15 снежня 5 мільёнаў беларусаў. Дзейнічаць без панікі і аператыўна, як дзяцей у новай школе знаёмяць з асновамі бяспекі жыццядзейнасці. Ганарымся нашымі землякамі. Праект Мінскага абласнога краязнаўчага музея працягваецца выставай, прысвечанай Александру Мазаніку. У Беларусі больш за 3,5 мільёны чалавек атрымалі першую дозу вакцыны супраць COVID-19. З іх больш за 2 мільёны 760 тысяч прайшлі поўны курс вакцынацыі. У Мінскай вобласці 2 дозамі вакцыны супраць каранавіруса прышчэплена больш за 350 тысяч чалавек. Як паведамляе прэс-служба Міністэрства аховы здароўя, у планах да 15 снежня вакцынаваць 5 мільёнаў беларусаў. Паводле слоў міністра Дмітрыя Піневіча, у рэспубліцы назіраецца ўпэўненая тэндэнцыя зніжэння захваральнасці на COVID-19. Ва ўсіх рэгіёнах лячэбныя установы перапрафілююць у звычайны рэжым работы. Разам з тым, адзначыў міністр аховы здароўя, расслабляцца не варта, у тым ліку на фоне з'яўлення новых штамаў. Так, за апошнія дні ў краінах ва ўсім свеце, у тым ліку і Еўропе, рэгіструецца новы штам каранавіруса Омікрон. У Беларусі на дадзены момант гэты штам не выяўлены. Сусветная арганізацыя аховы здароўя пакуль не мае пацверджаных звестак аб тым, што пры заражэнні мікрон-штамам хвароба працякае ў больш цяжкай форме, чым у выпадку з іншымі варыянтамі каранавіруса. Таксама арганізацыі пацвердзілі, што існуючыя ПЦР-тэсты эфектыўныя для выяўлення новага штаму. Узровень зарплат урачоў у Беларусі захаваецца нават без ковідных надбавак. Аб гэтым заявіў намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Дмітрый Крутой. Ён адзначыў, што пазней, калі сітуацыя з каранавірусам стабілізуецца, стаіць задача захаваць узровень зарплат. Цяпер міністр аховы здароўя разам з міністрам фінансаў заканчваюць распрацоўку гэтай сістэмы надбавак, у першую чаргу за складанасць і напружанасць працы па катэгорыях, каб зрабіць гэта размеркаванне больш справядлівым унутры сістэмы аховы здароўя. Дмітрый Крутой падкрэсліў, што ў плане ўзроўню зарплат цяпер пытанне нумар 1 – гэта зарплата ўрачоў. У цэлым па праграме псігодкі яе павінны былі павялічыць да ўзроўню ў 1,5 разы вышэй за сярэднямесячную па краіне. Паводле слоў намесніка кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, па выніках 10 месяцаў гэта задача выканана. А заробак сярэдняга медыцынскага персаналу дасягнуў узроўню 100% ад сярэдняга па краіне. Акрамя пандэміі каранавіруса, актуальнай праблемай застаецца яшчэ адна хвароба – СНІД. Сусветны дзень барацьбы са СНІДам адзначаецца 1 снежня. Гэта дата заўсёды прысвечана пэўнай тэме. У гэтым годзе такой тэмай будзе ліквідаваць няроўнасць, скончыць са СНІДам, спыніць пандэміі. Праблема распаўсюджвання ВІЧ-інфекцыі застаецца адной з самых вострых. Па дадзеных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, колькасць людзей, якія жывуць з ВІЧ, у 2020 годзе склала больш за 37 мільёнаў чалавек. Па стане на 1 лістапада бягучага года у Беларусі з ВІЧ-станоўчым статусам пражывае больш за 23 тысячы чалавек. За апошнія дзесяцігоддзя найбольшая колькасць новых выпадкаў рэгіструецца ва ўзроставай групе 35-49 гадоў. У Маладзечанскім раёне зарэгістраваны 134 выпадкі ВІЧ-інфекцыі, больш за 20 чалавек памерла. Узнать свой ВИЧ-статус можно только сделав специальный тест. Обследоваться, сдав анализ крови на наличие ВИЧ, в том числе и анонимно, можно в любом лечебном учреждении. А также самостоятельно, купив экспресс-тест по слюне в аптеке. На базе государственного учреждения Молодеченская центральная районная больница функционирует кабинет профилактики ВИЧ-инфекции, где анонимно и бесплатно можно получить консультацию и тестирование на ВИЧ для ключевых групп населения. Лечение ВИЧ-инфекции в Беларуси бесплатное и доступное. При своевременном начале лечения ВИЧ-инфицированные люди живут полноценной жизнью. На сегодняшний день в республике 85% людей, живущих с ВИЧ, получают антиретровирусную терапию, тем самым сохраняя свое здоровье, продолжительность и качество жизни. В рамках Всемирного дня борьбы со СПИДом в районе будут проводиться различные информационно-образовательные мероприятия. Каждый человек может внести свой вклад в дело борьбы с эпидемией, уберечь себя и своих близких, пройдя своевременное бесплатное тестирование и формируя ответственное отношение к собственному здоровью. Остановим распространение ВИЧ вместе.
Дагуляўся да крымінальнай справы. За занятак брутфорсам у сеткавай гульні падлетак трапіў у поле зроку міліцыі. Брутфорс – гэта метад узлому уліковых запісаў шляхам падбору пароляў да іх. Як высветлілі аператыўнікі, 16-гадовы жыхар Дашковічаў з дапамогай спецыяльнай праграмы узломваў акаунты ў сеткавай гульні. Юнак паўнавартасна карыстаўся хакерскім праграмным забеспячэннем і за 3 месяцы незаконна атрымаў доступ да 10 000 акаунтаў па ўсім свеце. Атрыманыя звесткі ён і хакер выкарыстоўваў для доступу ад імя ўладальнікаў да іх уліковых запісаў. З іх ён выкрадаў маёмасць у онлайн-гульнях. У некаторых выпадках ён перапрадаваў гульнявыя акаунты за грашовую ўзнагароду ў сярэднім за 250 расійскіх рублёў за адзін акаунт. Усяго падлетак зарабіў ад 10 000 да 25 000 расійскіх рублёў. У дачыненні да непаўналетняга ўзбуджана крымінальная справа па артыкуле распрацоўка, выкарыстанне, распаўсюджванне або збыт шкоднасных камп'ютарных праграм. Санкцыя прадугледжвае максімальнае пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі на тэрмін до 3 гадоў. У вёсках і аграгарадках Маладзечынскага раёна установяць амаль 4 сотні светладыёдных свяцільнікаў. Дзяржаўтаінспекцыя заяўляе, што такія свяцільнікі значна больш эфектыўныя за звычайныя лямпачкі на слупах і могуць выратаваць жыццё і здароўе ўдзельнікаў дарожнага руху. Па ўсёй Мінскай вобласці установяць каля 7 000 такіх прыбораў. З бюджэту на гэта выдаткаваны 1 мільён рублёў. У Маладзечынскім раёне прынята рашэнне поўнасцю абсталяваць гэтым сучасным асвятленнем аграгарадок Беразінская, прылеглая да яго вёскі Гарадзілава і Журэвічы, а таксама аграгарадок Маркава. Плануецца, што ва ўсіх населеных пунктах раёна, праз якія праходзяць аўтадарогі абласнога значэння, таксама установяць энергазберагальныя свяцільнікі. Работы па ўстаноўцы плануецца завяршыць 15 снежня. Дзейнічаць без панікі і аператыўна за асновамі бяспекі жыццядзейнасці дзеці пачынаюць знаёміцца яшчэ ў малодшых класах. Але не кожная школа мае самае сучаснае абсталяванне і наглядныя дапаможнікі па розных тэмах заняткаў. У гэтым плане дашкольнікам і вучням навучальна-педагагічнага комплекса дзіцячы сад пачатковай школы нумер 15 пашанцавала ў поўнай меры. Тэму працягне наш корэспандэнт. Урок по зацвердженной программе у трэцякласнікаў новой школы праходзіць у спецыяльным кабінеце. Тэма «Бяспечныя паводзіны ў быце». У дапамогу дзецям і педагогу-псіхолагу Тацяне Ждановай інтэрактыўнае абсталяванне. На той жа дошцы не толькі паказваецца сітуацыя з відэарадам, але і імітуюцца розныя гукі, як, напрыклад, шум пены з вогнетушыльніка, а потым на экране з'яўляецца і ацэнка работы вучняў. Занятия по безопасности могут проводиться у нас как для школьников. И вот сегодня мы провели занятия для учащихся 3-х классов. Но мы открыты и для учащихся Маладзечынского района и готовы при помощи этого сложного, интерактивного и очень интересного оборудования проводить занятия для всех желающих. Поэтому приглашаем в гости. Наши специалисты, наши учителя готовы такие занятия проводить для ваших ребят. Любому заданню ў класе можна надаць гульнявую форму. Дзецям так нашмат цікавей яго выконваць, ды і запомніць алгарытм дзеянняў таксама лягчэй. У звычайнай кватэры, аказваецца, можна налічыць каля 15 патэнцыяльных небяспечных крыніц, якія могуць прывесці да бяды. Супрацоўнікі Маладзечынскага райаддзела па надзвычайных сітуацыях, госці ў 15-м садзіку пачатковай школе заўсёды жаданыя. По инициативе городдела по чрезвычайным ситуациям и при поддержке Управления по образованию Молодежского райисполкома было принято решение о создании класса безопасности на строящемся объекте. В этом году данный проект был реализован. Хочется отметить, что нашим ведомством уже несколько лет активно внедряются такой формат обучения, как создание центров безопасности, классов безопасности. Отличительной особенностью и преимуществом данного формата работы мы считаем то, что на ранней стадии развития, обучения дети подрастающего поколения получают вот именно основу безопасности и получают элементарные правила безопасности. Дзеянні ў надзвычайных сітуацыях, якія разбіраюць дзеці на уроках, павінны быць правільнымі і хуткімі. Але праявіць сваю фантазію таксама не грэх, толькі ўжо ў іншых заданнях, конкурсных. Ежегодно Министерство по чрезвычайным ситуациям проводит плеяду конкурсов и соревнований. Наиболее, наверное, такие популярные – это смотр конкурса детского творчества «Спасатели глазами детей», конкурс «Школа безопасности», слеты юных спасателей пожарных, в рамках которых ребята могут продемонстрировать уровень знаний в области безопасности жизнедеятельности, посоревноваться и тем самым проявить себя в качестве юного спасателя, знатока основ безопасности. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. А на
Ганарымся нашими земляками. Проект Мінскага областного краязнаўчага музея працягваецца выставай, прысвечанай Александру Мазаніку. У канцы лістапада спаўняецца 100 гадоў з дня яго нараджэння. Пра гэтага неардынарнага чалавека, які прайшоў цікавы і доўгі жыццёвы шлях. У рэпартажы нашага карэспандэнта. Многія з прадстаўнікоў старэйшага пакалення маладзечанцаў памятаюць Александра Мазаніка як педагога, бо ў нашым горадзе ён працаваў настаўнікам спецшколы-інтэрната, выкладчыкам політэхнікума, дырэктарам вячэрняй школы. І ўсюды стараўся быць у пошуку новага, перадавога і ўкараняць яго ў жыццё, а гістарычныя працэсы супастаўляць з сучаснасцю. Работа Александра Іліча была адзначана ганаровымі званнямі выдатнік адукацыі нашай краіны, Савецкага Саюза. І хаця ў пасляваенны час клопатаў хапала самых розных, яго сапраўдным тылам стала сям'я. Переезжали часто с одной деревни в другую деревню, жили в землянках, жили в школе прямо. Поэтому, конечно, жизнь была очень трудной, очень трудной. Но, несмотря на все трудности, мы держались за папу. Он у нас был гора для нашей семьи. Поэтому мы себя чувствовали всегда прекрасно. Асобная старонка ў біяграфіі Александра Мазаніка – падзеі Вялікай Айчыннай вайны. У маі 1941 года часть артылерыйскага палка па баявой трывозе перакінулі ў Літву з Магнітагорска. Тут, у горадзе Шаўля, і пачалася для 20-гадовага салдата вайна, якую ён прайшоў з першага дня па апошні. Ваяваў на Ленінградскім фронце, вызваляў Беларусь, Польшчу і ўрэшце распісаўся з аднапалчанамі на сценах Рэйхстага. Вярнуўся на радзіму з цэлым шэрагам баявых узнагарод і 3 кантузіямі. Калі ўзначальваў маладзечанскі раённы аддзел Беларускага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, то шмат сіл патраціў на тое, каб ушанаваць памяць вязняў на месцы былога канцлагера ў раёне станкозавода. Есть люди, которые достигают своей цели разными путями, ходят, требуют. В нем было, когда он приходил частиком к нам, заходил в отдел, вот эта улыбка, спокойствие. И, наверное, то, что он смог сделать, да, это качество его характера. Это учитель, психолог. Он постоянно для достижения конкретной цели этого мемориала, который сегодня знают не только у нас в стране, он постоянно, спокойно ходил на прием к разным абсолютно должностным лицам, постоянно рассказывал о цели своего визита. И, вы знаете, это качество может быть потому, что человек, который прошел Великую Отечественную войну, который расписался на Рейхстаге от первого до последнего дня, это терпение, умение понимать, это, наверное, самое главное, чему мы должны учиться. Мемарыяльны комплекс «Шталах 342» быў адкрыты ў 1995 годзе пры яго самым непасрэдным удзеле, а перад гэтым колькі было пошукаў, перапісак, архіўнай работы. Каб прыдаць шталагу статус канцлагера, Александр Мазанік ездзіў нават на прыём да прэзідэнта краіны. А сёння справу ветэрана працягваюць вучні і настаўнікі з 5-й школы «Маладзечна», якія займаюцца пошукавай работай. Я считаю, что не надо детей заставлять говорить, ты патриот, ты гражданин. Надо ребят вовлекать в такой вид деятельности, который действительно будет приносить свои плоды. И не надо им об этом напоминать, потому что все ребята в клубе «Поиск», мы это знаем с Анной Николаевной, что они настоящие патриоты. Поэтому нам не стыдно за таких ребят и не стыдно за себя, что мы их воспитали. Наша работа продолжается, и работы еще очень много, так как восстановили мы еще всего лишь ничего, 2303 фамилии из 33 тысяч, поэтому будем работать, продолжать дальше. У 1995 годзе Александру Мазаніку было прысвоена званне ганаровы грамадзянін горада Маладзечна. Дакументы, матэрыялы з асабістага архіву, фотаздымкі і некаторыя сямейныя рэліквіі перадала Мінскаму абласному краязнаўчаму музею яго дачка Святлана Паркалова. А гэта значыць, што новыя пакаленні абавязкова будуць ведаць пра тых, хто быў і застаецца гордасцю нашага горада. Алла Маркелова, Ольга Капцёнак, МКТБ.
У Беларусі стартавалі рэгіянальныя адборы вакальных конкурсаў 31-га міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. 2 снежня ў Палацы культуры Маладзечна пройдзе адборачны этап для жыхароў Мінскай вобласці. У адборачным туры міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу «Віцебск» могуць прыняць удзел выканаўцы ва ўзросце ад 8 да 14 гадоў уключна. Яны павінны мець вопыт канцэртных выступленняў, поспехі ў міжнародных ці рэспубліканскіх музычных конкурсах і фестывалях. А ў адборачным туры міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск» бяруць удзел грамадзяне Рэспублікі Беларусь ва ўзросце ад 18 да 31 года ўключна. І тут таксама мае значэнне вопыт канцэртных выступленняў, удзел у міжнародных ці рэспубліканскіх конкурсах і фестывалях. Удзельнікі праслухоўванняў прадставяць на суд журы па 2 кампазіцыі. Першы этап нацыянальнага адбору завершыцца 13 снежня ў сталіцы. Одна перамога, одно паражэнне. Хакейны клуб «Дынамо» Маладзечна ў пятніцу адолеў аршанскі лакаматыў, а ў нядзелю пацярпеў паражэнне ад хакеістаў Віцебска. У гульні з лакаматывам дынамаўцы забілі адзіную шайбу, якая забяспечыла ім перамогу. На 28-й секундзе вызначыўся Павел Пішчальніка. У трэцім перыядзе каманда «Зоршы» 4 разы атрымлівала колькасную перавагу, але рэалізаваць яе не ўдалося. Галкіпер «Дынамо» Міхаіл Карнаухаў аформіў чарговы шатаут. У сезоне гэта 6-й матч варатара, калі яму ўдалося не прапусціць ніводнай шайбы. Па гэтым паказчыку ён выйшаў у лідары лігі. Нядзельная гульня з хакеістам Віцебска аказалася для маладзечанцаў цяжкай. Дынамаўцы мелі дастаткова шмат галявых момантаў, але не рэалізавалі іх. Затое хакеісты Віцебска забілі 2 шайбы ў першым перыядзе, адну ў другім і яшчэ адну за некалькі секунд да заканчэння матча. На рахунку «Дынамо» толькі адна забітая шайба, вызначыўся Александр Каракулька. Бліжэйшыя гульні ў сераду і пятніцу 1 і 3 снежня. «Дынамо» Маладзечна на хатнім лёдзе згуляе з хакейным клубам «Ліда». Паводле папярэдніх прагнозаў, снежань сёлета чакаецца цяплей звычайнага. Традыцыйна першы месяц зімы самы цёмны і пахмурны месяц года. Сонца з'яўляецца рэдка, назіраецца неўстойлівае надвор'е. Сіноптыкі мяркуюць, што сярэдняя тэмпература паветра ў снежні будзе вышэй за кліматычную норму, якая складае ад -2 градусаў на паўднёвым захадзе да -5 на паўночным усходзе краіны. Пры гэтым месячная колькасць ападкаў прагназуецца ў межах нормы. Нас чакаюць ад 18 да 21 так званых мокрых дзён. Таксама паводле папярэдніх прагнозаў, з-за таго, што на тэрыторыі краіны будуць часта праходзіць цыклоны, ёсць вялікая верагоднасць, што да канца снежня ўсталюецца ўстойлівае снежнае покрыва. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Глядзіце экспрэс-навіны на тэлеканале МКТБ кожны будні дзень у 12, 15 і 17 гадзін. Таксама вы можете сачыць за выпускамі на нашым YouTube-канале, ў сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм і ў тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.